Вітаю вас, сябри! Сьогодні буде розмова з білоруськомовним японцем. Нечакано, так? А ён яшчэ і карыстаецца трошкевіцай. І ўвогуле, якія ўго ёсць уражанні аб Беларусі. Ёсць адзін момант, што на першых хвілінах мой голас не запісаўся. Але глядзець можна. Вітаю! Распавядзіце пра сябе. Так, добрый день, меня кличут Наоки Казимирович из Ярослава Ватанабе. Я народился в городе Тода, в префектуре Сайтама в Японии. И это было в 1997 года. И когда я был 2 года, я с семьей приехал в Америку. И там мы жили 11 лет. Когда я был 13 лет, за этого я жил в Японии, и я забил свою бакалавратуру в Японии так само в Советском университете в Токио, але я так само жил в Угорщине 1 год, и зараз я свободно розмовляю по-японську, по-англійську і по-угорську. І інші мови, які я вивчаю, ну, щиро кажучи, я ще не свободно розмовляю по-білоруську, але окрім білоруська, я так само вивчаю нішмат розмовляю по-естонську, по-калмицьку, по-манджурську, по-кримтатарську і по-гуарані, і по-ерзянську. Як ви перейшли до білоруської мови? Коли я був у Японії у старшій школі, це було коли я був 15 років, у моїй старшій школі я був закоханий білоруською дівчиною. Вона так само, як я була школьниця у моїй школі. І цікаво, що у цілій школі Яна тільки Яна була блондинка, так, але на жаль, хоч я почав вивчати білоруську мову для яє, і так само я почав кохати білоруських дівчат у селах, коли ми ще раз зустрілися 2 роки тому, Яна розмовляла мені, що я лепше розмовляю по-білоруську. Так, Яна лепше розмовляє по-японську, чим по-білоруську. Наколькі складана було володаць беларускай? Ну, это вельми просто. Я вельми кохаю білоруських дівчат. Ну, это щиро кажучи, було вельми тяжко, тому що відомо у Японії білоруси вельми рідкі. І коли я шукав Білорусь в Японії, на жаль, вельми часто вони не розмовляють по-білоруську. Тільки по-російську, і навіть по-японську, але не по-білоруську. У минулому році я нарешті почав вивчати правильну білоруську граматику, коли під час своєї першої першого поїзду по Білорусі, під час літньої школи білоруської мови, але до цього я просто вивчав сам по інтернету, і коли-небудь я читав або слухав білоруську поезію або музику. У минулому році я нарешті почав вивчати, почав написати свою поезію. Але ще кажучи, я ще маю вельми шмат проблем, тому що я ще не видаю у целях різниці поміж наркомовкою Тарашкевицею і білоруською граматикою, я ще вельми тяжко для мене. На жаль, в Білорусі, я зараз живу у Шотландії, але тут так само Білорусі заняття рідкі. Тоді я читаю вам своє маніфесто до білоруського народу. У вас
ёсць маніфест, так? Ну, так это як маніфест, то, якое я написав про свою думку до білоруського народу. О, Так. цікаво. І ви можете зараз прочитати його, так? Ну, так, я можу почитати. Калі ласка, Так. так. Буде цікаво, так. Так, ці пам'ятаєте часи, коли Корея була часткою Японської імперії? Примусова японізація була нормою. Імперія жадала цілком знищити корейську мову. До 1945 року було спинення навчання на корейській мові. На самих корейців усе більше оказували тиск з метою прийняття японських імен і прізвищ. Корейців забирали у імперське японське військо. Але корейці не здалися. І зараз що? Навіть сьогодні корейська мова існує і має більше за 75 мільйонів носителів. Білоруси, чому ви так легко здаєтеся і розмовляєте по-російську, а не по-білоруську, користуючи російські версії своїх імен і прізвищ? Я бачу шмат молодежі у Білорусі, які опантані корейською культурою і навіть вивчають корейську мову. Неужели ви не розумієте, що корейська мова подвергалася маргіналізації на своїй власній території так же, як і ваша власна мова? Чому ви не можете, наприклад, Кореї заховати і узнавати свою мову? Це все. До речі, вельмі трапно ось написано. Сапраўды, мы, беларусы, мы маем уласную свою мову, і чамусьці мы ёй не карыстаемся. Ну, канешне, зразумела, чаму так адбывалася, гэта і Расійская імперія, гэта і Савецкі Саюз, яны знішалі нашу культуру, але тым не менш, мы зараз адраджаем беларускую мову, па сутнасці яе ствараем нанова. Таму што беларускамоўныя носьбіты, якія сапраўды калісьці выраслі на беларускай мове, яны ўжо па крысе, яны ўжо знікаюць, ўжо паміраюць, а мы новае пакаленне, якое, ну, на жаль, вырасла на расійскай мове, мы нанова ствараем, адраджаем беларускую мову. Вось, тэндэнцыя ёсць. І гэта цудоўна. А калі вы упершыню трапілі ў Беларусь? У мінулым годзе, у ліпені. І гэта быў першы раз, так? Так, летная школа беларускай мовы у Мінскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце. Цікава. А, дарэчы, якія у вас былі такія першыя ўражанні о Беларусі? Ну, коли я приїхав, так? Так. Ну, коли я приїхав в аеропорту, я був шокований, що є таблиці по-російську, по-англійську і навіть по-китайську, але нема по-білоруську. Так, да. Я розмовляв якого чорта, це Білорус, де в аеропорту тільки КДБ розмовляв со мною по-білоруську. Так, на жаль, ёсць такі момант, што у нас пануе расійская мова, шыльды па-расійску, але тым не менш, Менск, ён болей беларускамоўны. І, як правіла, але тым не менш, як правіла, рэвалюцыя пачынаецца са сталіцы. Вось, і нам важна, каб Менск, ён стаў пераважна беларускамоўным, мы да гэтага імкнемся. І я спадзяюся, што у бліжэйшай будучыні Менск сапраўды будзе беларускамоўным. І, адпаведна, Беларусь таксама. Это вельмі трэба. Так, я яшчэ памятаю, што 3 гады таму я быў у Літве і у Вільнюсе, таму што я не ведаю літоўскую мову. Калі я быў у Вільнюсе, я размаўляў толькі па-беларуску. І усё было добра, калі я размаўляў па-беларуску у Вільнюсе. Ага. І вас разумелі, так? Так. Вось цікавы момант, што калі я быў на пахаванні Каліноўскага, таксама я размаўляў па-беларуску і мяне разумелі. І ў Польшчы таксама, хоць былі моманты, калі не разумелі, але ў большасці выпадкаў ўсё ж такі разумелі як у Польшчы, так і ў Вільні. І гэта цікава. Гэта не толькі ў Падлашчы. А вось як мяркуеце, што трэба зрабіць для таго, каб папулярызіраваць беларускую мову ў Беларусі? Я думаю, што літаратура і музыка гэта вельмі важна для гэтага. Але я таксама думаю, што
версии может быть наиважнее, потому что для меня писать версии, де каллиграфию, это хобби для меня, де когда я был в Беларуси, я veľmi хотел vyučať белорусский, арабский алфавит, де, ale на жаль, няма книги для этого. Ну, до речі, ось така цікавостка, що у нас у Національній бібліотеці раз на тиждень проводять майстер-клас по читанню аль-кітабів. Ось, тому месцы, дзе можна вывучыць ёсць. І, дарэчы, ёсць мячэць, вось, саборная мячэць у Менску, дзе таксама можна вывучыць беларускую арабіцу. Ну, я был у Менскую мячец, але, на жаль, когда я там был, было только одну старую книгу по аль-китаби, де няма книги для навчания, только было хоть я отримала книгу для навчання татарскую, арабскую алфавит. А, до речі, ось, спадары навукі, ці вы ведаеце беларускамоўныя YouTube-каналы? Ну, может быть, щиро кажучи, я часто не бачу шматликие на YouTube, але я нечто слышу белорусскую музыку. Ну, я не ведаю точные каналы. Так, значыць, каб папулярызировать беларускую мову, вы думаете, што трэба выдаваць больш беларускамоўнай музыкі, пісаць вершы, так? И я так само думаю, что нам нужно сделать замежницы у Беларуси выучать белорусскую мову. Так. Когда я был в Беларуси, я щиро кажучи, ненавидел иншие японцы в Беларуси, потому что они не ведают белорусскую мову и не хотят выучать. Я щиро кажучи, говорил инших японцев в Беларуси. Я хочу это. Что ты робишь тут в Беларуси? У Японии уже шмат российскомовных. Так само зараз у сьогоднішній день японці, у нас японці, нам не треба візу, щоб поїхати до Сахаліну чи Камчатки. Тому коли я хочу русскомовную Украину, Камчатка до Сахалина, это было добро. Але Беларусь, это белорусскомовная Украина. Беларусь для белорусских, это я думаю. Тому я veľmi ненавиджу таких японцев в Беларуси, яких не ведают белорусскую мову и не хотят размовлять. Так, у Минском державном лингвистическом университете я думаю, что я бачу 4 alebo 5 инших японцев, коли не белорусскомовных. Это было чёрт для меня. Но тут все ж таки, я думаю, не варто их лаять, потому что, ну, по факту, сами белорусы не жадают, ну, не сами белорусы, а некоторая частка насельніцтва не жадае вывучаць беларускую, а тут замежнікі. Ну, зразумела, што калі сама вось пэўная частка не хоча вывучаць беларускую мову, то замежнікі падаўна, ну, не будуць гэтага жадаць. І, канешне же, тут пытанне ў тым, што трэба, каб самі беларусы, то бок тая частка, якая не хоча вывучаць беларускую, вось трэба неяк іх натхніць і падштурхнуць, каб яны ну, натхніліся размаўляць, хаця бы выкарыстоўваць элементарныя словы, там, як дзякуй, там, вітаю, да пабачэння, вось. То бок трэба ісці да гэтага. І калі самі беларусы стануць размаўляць па-беларуску, я ўпэўнены, што замежнікі, калі будуць прыязджаць і бачыць, і, галоўнае, чуць, што беларуская мова пануе, яны таксама, канешне, будуць вывучаць беларускую. Вось. Але вы размаўляеце, што вельмі шмат беларусы не хочуць вывучаць беларускую мову, але вельмі дзіўна для мяне, што так, калі я жыў в Угоршчыне, я бачыў некаторыя беларусы, де, шчыра кажучы, калі хто-нибудь
размовлял, когда кто-нибудь размовлял им ну, по-угорску, ты орозвач, это по-белоруску, ты расейцы, это белорусы, ну, вельми, не видаю слова, ну, вельми разловался. А, Вельми разловался Белорусі у замежних країнах, коли хто-нибудь розмовляв їм, що ти російський. Але це дивно, що не розмовляють по-білоруську, але вельми розслабався, коли хто-нибудь розмовляв, що ви російці. Було вельми важно для мене. Але коли я так ще раз був в Японії, было вельми смачно, астрасизм, де вельми древно здесь. И это ну, одна причина была, что моя японская мова еще не была добра, как інші японці. У Японии все японцы размовляют по-японски, потому что, когда я приехал из Америки, моя японская мова не была вельми добрая, была вельми шмат здесь, я так само нават попробовался самогубство некоторые разы. Але я почув Беларуси, таких людей з Беларуси, только жили у Беларуси, але не ведают белорусскую мову. И это для меня ну, обрально, щиро кажучи. ну, так, як ні круці, стан, ён такі, які ёсць, але гэта павінна нас, я думаю, так натхняць папулярызировать беларускую мову. Не стаяць на месцы і рухацца ўперад. Вось. І я думаю, што праз некаторы час Беларусь сапраўды стане беларускай, і у нас будзе панаваць беларуская мова. Вось. Так. Але для гэтага нам трэба не стаяць на месцы і дзейнічаць. Вось. І вы, спадар навукі, вось, вы ўжо, дарэчы, робіце вялікі ўклад у нашу гісторыю і культуру тым, што вы падтрымліваеце нашу культуру, падтрымліваеце нашу мову, і гэта безмежна важна. Я вельмі рада, што я нарэшце з вамі змог пабачыць, таму што, ну, гэта вельмі крута. Гэта вельмі здорава, што чалавек, замежнік, і он падтрымлівае нашу культуру. Гэта заўсёды цудоўна. Дарэчы, вось таксама вось мяне цікавіць такое пытанне. Калі вы былі ў Беларусі, то ці сутыкаліся вы з нейкай неталерантнасцю з боку, магчыма, насельніцтва? Когда я был в Беларуси, я написал дневник. Так, цікаво, вельми тяжко для меня, что, ну, думаю, что вы видите, что, так, як вы сказали, что у Минску занято шмат російськомовних, де з-за этого, ну, але коли я був у Білорусі, я абсолютно не розмовляв по-російську. Круто. Тому що для мене російська мова это коли я приеду до Росію. Так. Правильно. І Так. Супер. так. І навіть коли я жив у Естонії, так, я жив у Тарту, де я читав по інтернету, що у Тарту є 337 білорусів. І там я кожен день мав гэтую печ, так, розмовляв со мною по-білоруську. По-беларуску, класна. Я адразу у вас пабачыў гэты значак, ён у вас класны. А яшчэ я бачу, што у вас пагоня на грудзях. Так, я так само маю белчевона били. Клас. Так, цудоўна. Так, я атрымаў гэта, калі я быў у Мінску. Так, прямо
Я могу показать одну историю за моего похода в Беларуси. Так. Ну, это было на четверг 18 липня в Мирнем. Так. Отчасти на школе. Так. Белорусская фонология тяжелее, чем я думал. После обеда я ходил в литературный музей Янки Купали. И он был великий поэт, а его верши перекладения на калмыцкой, рязанской, макшанской, японской и угорской мовах. Як я он размовлял по-белорусски в Вильні. И так само день, який я прийняв Ізяслав, як моє білоруське ім'я. И так само, коли я був у Білорусі, так я вельми часто думав, що прийняти білоруське ім'я, але, на жаль, коли я читаю про білоруське ім'я по-англійською мовою, это будет по-российски версиона. Я не зрозумів, чому. Наприклад, Александр Лукашенко, это по-английски Александр Лукашенко. Это не белорусская версия. Тому я прийняв Ізяслав. Круто. Ізяслав, так. Супер. Ось так само, ось яку ви можете дати пораду нашим глядачам, як можна вивчити любую мову? Ось як ви вивчаєте нові мови? Ну, это щиро кажучи, разные замовы. Японская, так ведома моя родная, американская, английская, это я жил в Америке. Угорская, это первая мова, якую я цікавився. Я сам вивчав угорскую мову з книги, по интернету. Я некоторые раз был в Угорщине. И як я розмовляв, я жив в Угорщині, в городі Пече, як заміжний студент під час бакалавра. Інші мови, так, белорусская, рязанская, гварани, крымско-татарская, калмыцкая, маньчжурская. Это все я только вивчав сам по интернету. Эстонская я починал в минулом году, потому что я жил у Эстонии, и тому я розмовляв. Так. Але все ж таки, ось, коли, наприклад, чоловік хоче вивчити білоруську або англійську, ось, яку ви можете дати пораду такому чоловіку, як ефективно вивчити дадені мови? Ефективно, это, на мою думку, просто мотивация. Мотивація, так. Тому що коли є, наприклад, є мова, яка шматлики вивчають, але коли мені подобається, або я ненавиджу цю мову, я не можу вивчати. Коли я маю цікавлення, жадання вивчати цю мову, это відомо буде не вельми тяжко, але відомо ще тяжко, коли я не маю хто-небудь, з яких я можу розмовляти по цій мові. Але я маю мотивацію, я ніколи не буду забути цю мову, де я так само маю мотивацію, наприклад, написати вірші, де практикувати розмови. Тому навіть, наприклад, хоча вивчаю гварани, це офіційна мова Парагвая, це вельми тяжко, тому що граматика мови гварани це вельми різна, чим інші мови, де парагвайці вельми рідкі. Але я ще не шмат ведаю, тому що я маю мотивацію, де я вельми кохаю парагвайську історію і культуру,
Де я навіть написав стислая граматика мови гуарані для білорусів, по-гуарані і по-білоруську. Ого. Гэта такая основательная праца, я так думаю. Акрамя беларускай мовы, што вам яшчэ падабаецца ў Беларусі? Подобается в Беларуси, но думаю, что это... ну так, я уже сказал, что я вельми кохаю белорусских девчат, але думаю, что Беларуси у целом вельми добрый народ, где я могу бачиться, что по интернету и так само учиться я бачу белорусы, украинцы, российцы, да белорусы наидобрые, да найлепші для мене. Так. Так, цудоўна, И так само, и Беларусь так само была моя первая славянская краина, якую я был, да я так само зустрілся учиться інших славян, так, Польщі, Словації, Чехії, Чесі, Босниці, Хорватії, Сербії, Болгарії, але так само, але устілля ще Беларусі, на мою думку, найлепші. Які у вас ёсць пажаданні да беларусаў? Так, на мою думку, я хочу, что Беларусь будет абсолютно белорусскомовный, где я могу так, может быть, у этой моды я еще раз буду в Беларуси, але я могу, что наступный раз в Беларуси, у аэропорту, кто-нибудь, окромя КДБ, размовляют со мной по-белорусски. Дзякую вялікі за размову. Яна атрымалася цудоўная. Великий дякую. Далучайцеся да каналу, каб не прапусціць новае відэа.